для неадкладнага вырашэння хвалюючых пытанняў. Заўтра ў Беларусі пройдуць чарговыя суботнія лініі мясцовых органаў улады. У гомельскім аблвыканкаме на званкі адкажа намеснік старшыні Уладзімір Прывалаў. Нумар телефона 33 12 37. У гарвыканкаме на сувязі будзе першы намеснік старшыні Александр Сівакоў. Нумар 33 09 59. Прамыя лініі будуць працаваць з 9 до 12 гадзін.